Мы пачынаем досыць важную, гарачую, балючую тэму для беларусаў. Менавіта рэпрэсіі народных, рэпрэсіі, якія кранаюць тых, хто выехаў за мяжу пасля 2020 года, але і тых, хто бярэ ўдзел у грамадскім жыцці за мяжой. Тут з намі удзельнічаюць два юрысты, дзве юрысткі, эксперты ў пытаннях і рэпрэсіяў, і ў пытаннях дапамогі беларусам. Ганна Мацееўская і Марія Колесава-Гудзіліна. І мы паспрабуем разабраць асноўныя праблемы, з якімі сутыкаюцца беларусы, а таксама магчымасці падтрымаць беларусаў, магчыма даць адказы на пытанне, як рэагаваць на тыя ці іншыя выклікі, якія з'яўляюцца. Ну і, можа быць, першае пытанне, такое ўводнае. Многія людзі, якія жывуць за мяжой, у Польшчы, у Літве, сутыкаюцца з ціскам народных, але вырашаюць пра гэта не гаварыць. Каб не нашкодзіць яшчэ больш, каб не справакаваць яшчэ больш ціску, каб не эскаляваць, каб не зліць дзеда і так далей. І вось у мяне пытанне, ці варта гаварыць, ці лепш маўчаць, калі такія сітуацыі здараюцца? Гэта вельмі цяжкае пытанне, таму што заўсёды, калі мы сустыкаемся з рэпрэсіямі, то павінны вырашаць чалавек. Гэта павінна вырашаць чалавек, яго сям'я і гэтак далей. Калі няма магчымасці спытаць, таксама вельмі цяжка вось тут как-то зразумець, як будзе лепш. Но час ад часу я думаю, што для некаторых гэта важна казаць гэта. А некаторыя разумеюць, калі яны скажуць хоць адно слова, будзе больш рэпрэсій. Але мэта час ад часу рэжыма якая? Каб все замаўчалі і ніхто нічога не дазнаўся. І сутыкаемся з такімі выпадкамі, калі мы не ведаем пра тое, што ціснуць народных шмат часу, а потым аб гэтым дазнаемся. Таму што самі родныя баяцца пра гэта казаць. Вось, гэта першае. Другое, хто з нас мае права, вось, напрыклад, што такое ціск і ўвогуле, як выглядае гэты ціск. Вось з майго пункту гледжання гэта не толькі допрос у КГБ альбо ў следчым камітэце. Насамрэч ціск гэта калі даже цябе, напрыклад, твоей бабулі прыходзіць пісьмо аб тым, што твоя внучка можа звярнуцца ў камісію па возвращенню. І гэта для яе таксама ціск, таму што яна знепакоена, ёсць праблемы са здароўем і гэтак далей. Гэта таксама ціск. То есть таксама тут трэба вырашаць, мы пра гэта скажам, а можа яны потым прыйдуць. Адкрытае пытанне, но таму што ціск ён вельмі разны з майго пункту гледжання. Но можа у вас іншае меркаванне? Я можа толькі дадам. Я хацела дадаць, што сапраўды тут пагажуся, што гэты ціск ён можа быць розным і кожны яго ўспрымае з родных па-рознаму, сапраўды. Для кагосьці увогуле названне яго блізкага экстрэмістам ці нейкім злачынцам з'яўляецца даволі высокім выпрабаваннем. То бок, калі сабе ўявіць, напрыклад, бацькоў, якія выхоўвалі сваіх дзяцей у найлепшых стандартах, якія сапраўды хацелі, каб з іх выраслі добрыя людзі, паважаныя людзі, так? А потым прыходзіць гэтае кляймо, так, што іх блізкі сапраўды з'яўляецца па мерках рэжыму злачынцам. Ужо нават на гэтым узроўні гэта псіхалагічнае сапраўды выпрабаванне, гэта псіхалагічныя рэпрэсіі. Вось хаця бы нават на гэтым узроўні. І потым, канешне, гэтыя ўзроўні ідуць далей і далей. Тое, што я бачу, бо мне тут хіба што будзе лепш казаць менавіта з пункту гледжання дзейнасці таксама за мяжою. На жаль, не ўсе міграцыйныя органы разумеюць, што сапраўды можа адбывацца ціск народных. І гэта выпрабаванне, бо ўсё ж такі ёсць плюс-менш разумення, калі актывіст вёў нейкую сваю дзейнасць. Але мы сутыкаемся з выпадкамі. Я ведаю пра канкрэтныя кейсы, яны, напрыклад, базуюцца ў Польшчы, калі актывісты атрымоўваюць уцікацтва ў Польшчы, яны з'язджаюць разам з членамі сваёй сям'і, і адмову атрымоўваюць іх менавіта чальцы сям'і. Напрыклад, бабуля, якая з'язджае з маці-актывістка, якая выхоўвае самотнае дзіця, зразумела, што ў гэтай камбінацыі яны з'язджаюць разам,
І гэта канкрэтныя кейсы. І сапраўды, калі мы не кажам пра гэта, то гэта, на жаль, не толькі ўплывае на сітуацыю дадзенай сям'і, што зразумела, і гэта павінна быць прыярытэтам, але, на жаль, гэта таксама мае укосны ўплыў менавіта на сітуацыю вось гэтых вось сямей, чальцоў сям'і, якія з'язджаюць потым разам са сваімі блізкімі, каб менавіта не сутыкнуцца з гэтымі рэпрэсіямі ў краіне, а потым, на жаль, маюць складанасці менавіта за мяжою. У мяне адразу пытанне, вось давайте разбяремся, якія віды рэпрэсіяў. Бачна, што рэжым эвалюцыянуе, мяняе формы ціску, эксперыментуе са спробамі застрашэння, запалохвання. Натуральна, што яны могуць прыйсці там дадому, зрабіць ператрус у сям'і. Могуць узбудзіць крымінальную справу супраць сястры, брата, маці, дзяцей. Могуць прыгразіць там дзецям. Давайте пералічым, якія вось новыя формы ціску, каб людзі зразумелі, што гэта ціск, таму што, магчыма, людзі не разумеюць, што гэта ёсць формы ціску. Ну, па-першае, калі так вось катэгорыямі неяк раздзяліць, ёсць псіхалагічны ціск, ёсць фізічны. Псіхалагічны, ну, фізічны, калі арышт некага з родных, гэта фізічны ціск, таму што ўсё ж такі гэта пазбаўленне волі і гэтак далей. Псіхалагічны ціск гэта больш за тое, што існуе зараз. Што бывае? Першае, выклікаюць у КДБ, ператрус. Напрыклад, ёсць праблемы на працы у родных, таму што кажуць, вось такія твои родныя сякія, не трэба з імі там спілкавацца і гэтак далей. Так? Вось. Потым бывае так, што дасылаюць нейкія лісты, а ёсць яшчэ іншая форма, якая ўвогуле мяне вельмі здзіўляе, таму што гэта не рэжым, гэта людзі навокал. Часам бывае так, што на блізкіх ціснуць тыя, хто навокал. Напрыклад, яны кажуць, а навошта вы гэта все робіце, а навошта твой сын, дачка, унук і гэтак далей. Гэта ўсё робіць, і гэта как бы не рэжым, гэта как бы людзі навокал. І гэта вялікае пытанне, ці не, ну, как бы гэта перарастае, ну, гэта становіцца больш, чым рэпрэсіўная машына. Рэпрэсіўнай машынай становяцца і людзі навокал часам. І што адчуваюць родныя, што яны не толькі как бы пад ціскам, але яны адны ў гэтай усей сітуацыі, і вытрымаць гэта вельмі цяжка. Напрыклад, калі цябе вызываюць у КДБ і вымушаюць пісаць паведамленне тваім родным, каб ім датэлефанавацца. Таму што твой, не ведаю, сваяк нейкі служыць у палку Каліновскага. Напрыклад, таму што там хтосьці удзельнічаў у дне волі і гэтак далей. Давайте ім патэлефануем, таму што іх аб'явілі вышук у Расіі. І як на гэта рэагаваць? Ну што, ну, вось тут пра параду сразу, ведаеш, есть такое жаданне сказаць, ну, калі вы бачыце, што нешта незвычайна адбываецца з вашымі роднымі, лепей нічога не адказваць. Калі вы бачыце, што гэта незвычайнае паведамленне, лепей не адказваць, потым дазнацца, як і што адбываецца, калі ёсць магчымасць. Таму што тут шмат ціск на вас, ціск на родных, і трэба гэтаму неяк процівастаяць, а як гэта рабіць? Ну, ігнараваць першае, таму што ты можаш так захаваць сваіх блізкіх, не адказваючы на гэтае паведамленне, і не адказваючы даже на папытку нейкую закамунікаваць з табой. І з іншага пункту гледжання падумаць, а ваша камунікацыя, гэта больны такой поінт, а ваша камунікацыя з роднымі, яна бяспечная ўвогуле? Гэта пытанне, ну, как бы, вось, я з відаў да парадаў перайшла. Не, может быть, адразу і да Ганны пытанне таксама. Так, ці правильно я разумею, што найлепшы спосаб зберагчы, абараніць родных — это перастаць з імі камунікаваць? Упал телефон. Можна я адкажу, Ганна, прабач, калі ласка. Я не так думаю. Я думаю, што не камунікаваць з роднымі — гэта не такой поінт. Гэта калі ты бачыш, што нешта незвычайнае. Гэта аб гэтым поінт. Таму што не камунікаваць з роднымі — гэта, ну, дрэнная парада. Таму што у эміграцыі жыццё не сладкае. Калі нехта кажа, што так, ну, ён хлусіць. Таму што ты з нуля пачынаеш. І тебе павінна, ну, как бы,
тебе патрэбна гэтая дапамога псіхалагічная і так далей, ты хто даже там застаецца. Вось, таму не, парада не такая. Калі ты бачыш нешта незвычайнае, то лепей паберагчыся і паглядзець, гэта дакладна твой родны табе піша, альбо не. Вось мой поінт такой быў. Ну і тут можа таксама трэба дадаць, што гэтая камунікацыя, яна на сённяшні момант можа быць вельмі абмежаванай, ну бо частка з актывістаў мае свае, ну прынамсі, соцсеткі, якія з'яўляюцца рэсурсамі, напрыклад, экстрэмісцкага фармавання і так далей. І гэтая камунікацыя, яна ўжо становіцца, ўжо нават гэта становіцца косвенна рэпрэсіямі народных. Чаму? Ну бо, напрыклад, вашыя блізкія не могуць быць, напрыклад, вашымі сябрамі у соцсетках, каб глядзець на ваше жыццё, каб быць як бы з вами на адной лініі, таму што гэта небяспечна. Быць нават фоловерсам, быць у сябрах, гэта патэнцыйна можа быць небяспечна. Гэта першае. Другое, вось само гэта абмежаванне камунікацыі, гэта таксама від менавіта косвенных рэпрэсій. Пра гэта трэба таксама казаць, што нашыя блізкія не могуць з актывістамі камунікаваць без праблем нават за мяжою, так? Ну і, канешне, вось трэці, можа, такі поінт, які я хацела б дадаць, ён такі таксама не трывіяльны, ну бо мы часам мы глядзім вось на гэтыя менавіта прамыя рэпрэсіі, так, то бок вызавы ў КГБ, так далей, але па сутнасці нават той жа факт, што, напрыклад, хтосьці з блізкіх з'яўляецца актывістам, так, ён прапісаны ў кватэры, а потым у блізкіх няма магчымасці таксама, каб бяспечна і спакойна прадаць гэтую кватэру, знаходзіцца... Зараз немагчыма выпісаць. Так, і таксама, калі з'яўляецца сууласнікам, так, менавіта нейкай маёмасці. Ось, на першую думку здаецца, што гэта не ціск народных, але гэта сапраўды ціск, таму што яны не могуць потым распараджацца сваёй маёмасцю, нягледзячы на тое, што ва ўсіх дэмакратычных краінах ёсць базавы прынцып, то бок свабоднага распараджэння сваёй маёмасцю. І вось і гэта такі ускосны ўплыў, а мы пра яго, насамрэч, мне здаецца, не шмат кажам, больш кажам пра вось менавіта сітуацыю саміх актывістаў, але гэта сапраўды таксама ускосны ціск на саміх родных. Тут трэба ўдакладніць, таму што глядзіце, як гэта працуе. На прыкладзе, вось ёсць жаданне выпісаць чалавека з хаты, а калі ў яго ёсць крымінальны пераслед, але калі ты даже не ведаеш, што ён у цябе ёсць, твои родныя намагаюцца зрабіць гэта праз суд, таму што, ну, няма даверенасці, няма нічога. Яны прыходзяць у суд, а суд кажа: не, таму што вашего родного пераследуюць. І мы вас не выпішам его, таму што он павінен дзесьці жыць. І гэта нейкае зачыненае кола, у якое трапляе гэты родны, які вроде як, ну, ёсць жаданне там нешта зрабіць з гэтай маёмасцю, напрыклад, то ўвогуле належыць яму, ён просто зарэгістраваў к сабе свайго нейкага роднага. Я ўжо не кажу, што гэта агульнае нешта. Так што з гэтым рабіць? І такі на гэтае пытанне ў мяне няма адказу, насамрэч. Так, альбо мне нагадвае таксама гэта сітуацыя, выбачай, Франак, аб тым жа, каб калі прыходзяць менавіта з піратрусам і глядзяць: о, у вас 2 тэлевізары, 2 лядоўні і так далей, ну то па адной штуцы, але гэтага самага найноўшага, гэта, напэўна, будзе гэтага роднага, які вось з'ехаў, актывіст, тэрарыст, экстрэміст і так далей, і так далей. Вось, напрыклад, чалавек экстрэміст, ну ці ўдзельнік там экстрэмісцкага фармавання жыве ў Польшчы. Ці ёсць нейкія крокі для сям'і, якая засталася ўнутры Беларусі? Родныя, сябры, там браты, знаёмыя, але яны не ўдзельнічаюць у палітычным жыцці. Ёсць нейкія базавыя крокі, якія могуць зрабіць родныя ў Беларусі, каб перастрахавацца, акрамя прыпынення нейкай там сенсітыўнай камунікацыі? Я думаю, што першае, калі вы бачыце, што будзе чалавек... Тут пытанне аб тым, што чалавек з'ехаў экстрена альбо не. Калі магчымасць была пакінуць даверку, гэта першае, то есть гэта самае базавае, што можна зрабіць. Бываюць такія выпадкі, што чалавек палітзняволены, напрыклад. Ён выходзіць і з'язджае. Мы такое бачым. Ну, как бы... Мой поінт пра тое, што вы выйшлі, калі ласка, каб вашы родныя дамовіліся ў гэты же дзень, у які вас вызвалілі, каб была запіс да нотарыуса, каб зрабіць гэтую даверенасць, а потым з'язджайце, калі ласка. Таму што з гэтай даверенасцю можна рабіць штосьці з вашай маёмасцю, браць даведкі, гэтак далей, гэтак далей. Потым, калі выпісаць немагчыма, ну, немагчыма гэта ў Менску.
Вось так скажу. А ў іншых рэгіёнах Беларусі ўсё яшчэ магчыма выпісаць. Ёсць розныя выпадкі і гэтак далей. Лепей, конечно, зняць з рэгістрацыі свайго роднага, каб не было ніякіх пытанняў. Наступны поінт, калі да вас прыходзіць перед трусам, вы павінны таксама захаваць нейкую частку рэчаў, і каб вы былі да гэтага падрыхтаваныя. І калі, напрыклад, вы думаеце, што родныя как бы лічаць, што раз актывіст, ён падаўжае працаваць і гэтак далей, то для яго таксама как бы ёсць, могуць прыйсці з ператрусам. Трэба таксама падрыхтавацца, не храніце нічога ценнага ў себе ў хаце, калі ласка. Ніякай літаратуры таксама, таму што гэта поінт для таго, каб вас затрымаць. І таксама цифровая бяспека. Вось тое, што трэба рабіць, цифровая бяспека. Даже, напэўна, лепей за ўсё, каб вы праінструктавалі, але таксама паглядзелі, чтобы ўсё было чыста ў тэлефонах, у гаджетах, на кампутарах. Таму што, ведаеце, вось вам прыклад прыведу, што одна моя знаёмая мне сказала, што вось моя бабуля засталася ў Беларусі, как бы мы з ёй общаемся, я ее спытала, что ты там писала комментарии в Ютубе, она, кажется, николи не писала, говорит, пришел мой знакомый чистить компьютер, человеку 80 год, он говорит, а там 700 комментариев про Лукашенко. Как бы... Не писала. Не писала, напэўна, нехта іншы напісаў, так. Але таксама, я думаю, што так, калі дадаць, калі ёсць такая магчымасць, гэта супер неўралагічны поінт, але варта пра яго праклапоціцца, калі ёсць такая магчымасць. Добра было б, калі вы ацэньваеце патэнцыйныя рызыкі таксама народных, каб у іх была магчымасць атрымання візы, альбо прынамсі, каб вы ведалі, якія крокі трэба зрабіць для экстраннай менавіта эвакуацыі родных, каб ведалі, куды звяртацца. Ёсць для гэтага прынамсі профільныя арганізацыі, якія з гэтым працуюць, каб проста не было вось гэтага такога, ведаеце, такой расцеранасці менавіта ў выпадку, калі трэба нешта рабіць. Лепей загадзя, канешне, мець гэтую візу. Безумоўна, ціск народных працуе. Безумоўна, многіх ён утрымлівае ад актыўнай палітычнай дзейнасці. Вось мы са Святланай Ціханаўскай падарожнічалі, сустрэлі ў Швецыі групу жанчын, яны кажуць, што мы падтрымліваем, але ў масавых акцыях ці акцыях салідарнасці больш не ўдзельнічаем, таму што у нас родныя ў Беларусі. Таксама мы бачылі маршы на лукашэнкаўскія выбары ў Варшаве. Ідзе калёна цэнтральная, і яшчэ ідзе чалавек 500 бакавымі вулачкамі, каб не засвяціцца, і пытаешся, чаму вось вы не ідзеце, каб не трапіць на камеры, каб родных у Беларусі не падставіць. У мяне пытанне, як яшчэ вось гэты ціск народных уплывае на грамадскае жыццё, на палітычнае жыццё, на беларускую эміграцыю ў цэлым. Як вы адчуваеце, наколькі гэта моцны фактар? На палітычнае жыццё гэта хіба што для цябе больш пытанне. І таксама будзе цікава гэта паслухаць. Пра грамадскае жыццё магу сказаць, што гэта супервыклік. Супервыклік з пункту гледжання перадусім тых людзей, якія патэнцыйна маглі б дапамагаць, менавіта ўключацца ў справу за мяжой. Гэта таксама абмяжоўвае шмат каго з лідараў. Вось, напрыклад, на прыкладзе маёй арганізацыі партызанка, я, па сутнасці, я і моя сяброўка Яна з'яўляемся адзінымі публічнымі асобамі, таму што іншыя асобы, па сутнасці, якія маглі бы быць лідаркамі, абсалютна у нас гарызантальная структура, але гэтыя людзі не пагаджаюцца і не плануюць насамрэч выйсця вось менавіта з такой адчыненай камунікацыі, ці быць вось тут з Франакам, напрыклад, на адной сцэне сёння размаўляць. Вось патэнцыйна гэта таксама рызыка, правда, Марыя? Я думаю, что мы яшчэ адзін артыкул на 2 Франак с тобой уже, мы столько раз с тобой уже соучастники, что можно яшчэ разок. Так, а вось гэты ціск на родных, гэта установка з боку рэжыму Лукашэнкі, ці гэта ініцыятыва спецслужб на зямлі, што ім няма ўжо каго рэпрэсаваць, як вы это ацэньваеце?
Я думаю, гэта перадусім ўсё ж такі ўздзеянне на канкрэтных актывістаў, таму што ёсць прамыя, вось менавіта рэпрэсія, ёсць таксама ўскосныя, і рэжым выкарыстоўвае ўсе магчымасці, так? То бок часам не працуюць прамыя, так? Ну, бо, напрыклад, чалавек даўно ўжо з'ехаў, не мае ніякіх канектаў, напрыклад, з краінаю, так? Але тады яны прабуюць менавіта ўздзейнічаць праз родных, так? Бо нават калі сам актывіст не заінтарэсаваны, як бы, і на яго складана ўплываць, то яны спрабуюць іншых метадаў. І вось, напрыклад, з пункту гледжання, напрыклад, грамадскай дзейнасці, так, ну, знайсці новых асобаў, якія, напрыклад, хацелі бы працаваць для арганізацыі, якая мае статус экстрэмісцкага фарміравання, гэта вельмі складана, таму што заробкі невялікія, таму што гэта дадатковыя рызыкі, ну, шчыра кажучы, часам прасцей пайсці працаваць у жабку, так, і мець сталы заробак і зера рызыкаў, амаль што так, ніж менавіта ўключацца ўвесь гэты движ. Слухайте, мы пакуль тут сидели, я побачила Андрея Павука и вспомнила про ціск родных. Вось у навінах было про тое, што бацькоў Андрея Павука прымусілі записывать пакаяльнае відэа за флаг чырвона-зелёны, які ён прынёс на прайд. То бишь его там спынілі спачатку паліцыя ў Літве за чырвона-зелёны флаг, а потым бацькі выбачаліся. Но і вось гэты ціск, ён вось так вот працуе, і гэта будзе далей працаваць. Але мой поінт пра іншае, што калі людзі хотят ходить вось так вот, як мы бачылі вось пра Калёну, пра тое, што ў цэнтры ідуць адні, а побач іншыя, мы павінны паважаць іх таксама, ну, как бы выбор. А з другога пункту гледжання гэта вызов таксама для палітыкаў, таму што трэба пераглядаць нейкія, можа, маршы ўжо не працуюць так, як працавалі, можа, нешта трэба іскаць іншыя шляхі, і можа нейкі па-іншаму сустракацца. Я не ведаю, але можа пра гэта варта падумаць таксама, как больш бяспечна было для людзей, каб сабіраць больш. Ну вось мы бачым фестываль, гэта супер поінт з аднаго боку. Канцэрт гэта больш бяспечны, чым марш. Але што найбольш, гэта не свяціць тварам, не свяціць іменем вось людзям, якія бяруць удзел, напрыклад, у тутацы. Як застрахавацца, што заўтра да іх бацькоў там у Беларусі не прыйдуць, напрыклад? Ну, калі ты прыязджаеш на тутаку, ты павінен усведамляць, што напэўна, можа быць так, што да кожнага, хто тут сидзіць, могуць прыйти к родным, калі ты папаў, конечно, у аб'ектыў. Значит, не попадаць у аб'ектыў, ну, так. Не свяціць імя, што яшчэ? Ну, і таксама пытанне, калі вы знаёміцеся з людзьмі, якіх вы не ведаеце, ці выкарыстоўваць свае сапраўдныя, так, імя, прозвішча, так, вось, таму што вы не ведаеце, так, трэба закладваць заўжды сцэнарый, што кожны, з кім вы знаёміцеся, каго вы не ведаеце, ён можа патэнцыйна ці супрацоўнічаць, ці быць менавіта супрацоўнікам. Гэта поінт, кстати, у супярэчку ідёт з тым, што казаў учора Павел Данейка пра тое, што беларусы давяряюць адзін аднаму, насамрэч, больш, чым іншыя ў Еўропе, таму што намагаюцца как бы давяряць адзін аднаму, а тут ты кажаш, што не. Ну, так, не, гэта правільны поінт. Вось, не, наадварот, беларусы это давяраюць, толькі вось рэкамендацыя, выбачайце, ну, не давяраць. Так, але слухай, Франак, вось да цябе вось насапраўды было пытанне таксама вось, і тут пра гэта таксама мне здаецца, што Марыя казала, вось для палітыкаў, вось які выклік вось мае менавіта гэты ціск народных, вось калі ты можаш распавесці, мы ўсё ж такі больш з грамадскай дзейнасці, так, і вось як ты гэта бачыш і з якімі выклікамі вы сустракаецеся? Ну, самае галоўнае тое, што людзі менш удзельнічаюць у палітыцы, асцярожнічаюць, не ідуць у палітычныя структуры, таму што ёсць сувязь Беларусю, родная Беларусі, маёмасць у Беларусі, і гэта ўсё стрымлівае многіх людзей ад актыўнага ўдзелу ў міжнароднай, палітычнай, актывісцкай працы. Гэта не толькі ў палітыцы, але проста палітычныя структуры заўжды пад прыцэлам, пад мушкай, у фокусе. І таму гэта першае. Другое, гэта акцыі, тое, што менш людзей прыходзіць на пікеты салідарнасці. Мы разумеем, што беларусаў не стала менш за мяжой, іх стала больш. Але акцыі, яны патрэбныя, таму што трэба візуалізаваць сваю прысутнасць, каб абазначаць, што беларусы не скарыліся, не змірыліся, падтрымліваюць Украіну супраць Лукашэнкі. Для этого трэба выходзіць на вуліцы, таму што замежнікі кажуць, так а дзе беларусы? Вы кажаце, што беларусы супраць вайны, а чаму вы не пратэстуеце? Чаму не выходзіце на акцыі салідарнасці з Украінай? А беларусы не выходзяць, таму што ціск народных, і нам трэба тлумачыць праз медыі,
пра ціск, пра формы рэпрэсію, як рэжым гэтым злоўжывае. І гэта складана, таму што гэта нам відавочна, мы праводзім такія дыскусіі, а замежнікі не разумеюць, а дзе ўсе беларусы, дзе вашы сцягі. І чаму людзі хаваюць там твары пад маскай. Як Ціхановскі выйшаў, чого ви ховаєте під маскою? Не розумію. Это порушение насамрэч правил. Насамрэч, ну, как бы маску уживать у публічных мерапрыемствах, у дэмакратычных даже странах, это нельга, конечно. Але гэта яшчэ мой тейк про тое, што можа быць не толькі акцыі салідарнасці, можа быць нейкі яшчэ, напрыклад, канцэрт, гэта суперкласная ідэя. Ну вось глядзі, што мы бачылі? Я бачыла вас, вы удзельнічалі на Вівент, суперкласны канцэрт. І вось можа такі таксама поінты рабіць для беларусаў, каб гэта, ну вось на такую культурніцкую частку гэта больш, чым на проста акцыю салідарнасці. І калі спытаюцца, то тады можа быць, ну, на вуліцы, напрыклад, канцэрт. Не, просто канцэрт і акцыі салідарнасці, яны не замяняюць адно аднаго. Таму што адна рэч, калі беларусы выказваюць сваю пазіцыю, а нам трэба абазначаць сябе. Калі мы хочам, каб там беларусаў падтрымлівалі, каб беларусам выдавалі візы, каб беларусаў аддзялялі ад рэжыму, каб беларускую тэму трымалі на павестцы, нам трэба рабіць палітычныя акцыі. Сустрэчы, акцыі салідарнасці, пікеты, мітынгі, шэсці. Гэта канцэртам не заменіш. Канцэрт все-таки это частка культурнай дзейнасці. І таму гэта трэба рабіць, і тое. Але рабіць стала нашмат складаней. І таму гэтая форма рэпрэсіяў, ціск народных, яна сапраўды вельмі вялікі выклік, на які няма адказу і няма вырашэння. Як застрахаваць, зберагчы? Мы рэкамендуем сапраўды людзям насіць маскі на акцыі. Мы ведаем, што, напрыклад, у Польшчы да гэта ставяцца досыць скептычна, таму што гэта ставіць пад пагрозу Польшчу, калі выходзіць 1000 чалавек усе ў масках, і палякі не ведаюць, хто прыйшоў на гэтыя акцыі, ці гэта агентура КГБ, ці гэта сапраўды актывісты беларускага дэмакратычнага руху. І мы вымушаныя дамаўляцца. Альбо, напрыклад, на канферэнцыю «Новую Беларусь». Таксама трэба даць магчымасць людзям рэгістравацца ананімна, таму што ці псеўданімы выкарыстоўваць. Але з іншага боку мы хочам, каб на гэтых канферэнцыях не было агентаў. І вось тут сапраўды знайсці гэты кампраміс паміж бяспекай, празрыстасцю і мясцовымі законамі вельмі складана, і няма лёгкага рашэння. Ну, з майго пункту гледжання, ўсё ж такі, калі мы заклікаем людзей на акцыю салідарнасці, тут такая адказнасць вялікая за тое, што мы, ну, как бы, павінны ведаць, што потым да іх родных прыйдуць і што палітычныя структуры могуць чым дапамагчы. Как бы, вось прыйшлі родныя к родным. Зараз ты сам ведаеш пра тое, што крызіс таксама фінансавання ва ўсіх, і потым прыходзіць да родных, а ты даже адваката наняць не можаш, таму што грошай няма. А што мы можам ім замен как бы предлагаць? Я лічу, што тут таксама трэба такой выклік, і калі мы заклікаем, мы павінны несці адказнасць гэтую. І ну і тады, калі кагосьці затрымалі, то гэтая адказнасць павінна быць, прабачце, і ў грашовай форме, таму што трэба плаціць за адваката. Вось яно як. Я думаю, што гэта сапраўды эфектыўная форма рэпрэсіі, таму што калі мы не выходзім, і калі людзі не паказваюць сябе, нават будучы ў эміграцыі, тады ніякая дзяржава не будзе дапамагаць нашым людзям за мяжой. І вось гэтая візуалізацыя нашай прысутнасці, нашай нязгоды з рэжымам, яна таксама мае значэнне. Я згодны з тым, што людзям трэба даваць выбар. Бо ёсць тыя беларусы, якім няма чого губляць, якія ўсё роўна будуць хадзіць на акцыі. Ёсць беларусы, якія знаходзяць формы схаваць сваю ідэнтычнасць, выйсці з маскай, прыхаваць сваё імя, выкарыстаць псеўданім. І кожны павінен сам браць на сябе гэтую адказнасць і прымаць рашэнне, ці ўдзельнічаць, ці не. Але не ўдзельнічаць, не рабіць акцыю, не выходзіць, не збірацца на тутацы мы таксама не можам. Таму што тады беларусам ніхто не будзе дапамагаць, і тады скажуць, ну так беларусы ж згодныя з тым, што адбываецца, і мы не зможам расказаць пра формы рэпрэсіяў. Калі не выходзіць на гэтыя акцыі, мы не зможам расказаць пра свае праблемы. Ну чакай, Франак, ну тады яшчэ такой поінт. Гэта ўсё так, але палітыкі ездзяць у розныя краіны, размаўляюць з донарамі і гэтак далей. У гэтым поінце, у маім, пра якое я табе кажу, што трэба таксама казаць, што грошы патрэбны не толькі на палітычныя структуры, а на праваабарончыя і на фінансаванне адвакатаў, чаго зараз не хапае.
гэта мой поінт про тое, што калі мы заклікаем, да, мы кажам, гэта ваша адказнасць, гэтак далей, но гэта адказнасць таксама і тых, хто заклікае. Я думаю, што ў пляне падтрымкі праваабарончая дзейнасць і падтрымка рэпрэсаваных это самы вялікі расход усёй замежнай дапамогі. Палітычныя структуры і падтрымка гэта 2-3% ад усёй замежнай дапамогі. Таму якраз на праваабарончую сектар, на рэпрэсаваных выдзяляецца найбольш сродкаў. Тое, што недастаткова, паказвае маштаб рэпрэсій. Паказвае тое, што вельмі шмат ахвяраў, нават вось колькасць тых вызваленых палітвязняў, якія ўжо адбылі свой тэрмін ці былі памілаваныя, яны не могуць атрымаць адпаведную дапамогу на лекаванне, рэабілітацыю, проста паказвае, што тая сістэма замежнай дапамогі і той маштаб дапамогі, якая ёсць цяпер, ён недастатковы. Але для таго, каб яна была большая, беларусам трэба зноў жа быць больш актыўнымі. Таму што калі, напрыклад, Святлана Ціхановская прыязджае, сустракаецца з замежнымі лідарамі, першае пытанне, а ўжо 2 гады не адбываецца ў нашым, не буду называць, у нашай краіне ніводнай акцыі. У Польшчы адбываецца, у Вільні больш-менш рэгулярна адбываецца. Усё, што па-за Польшчай, Літвой, акцыі салідарнасці змяншаюцца, у тым ліку праз гэтыя рэпрэсіі народных. І вось тут сапраўды зачараванае кола. І проста вот адных візітаў там Ціхановскай, каб расказваць, без падтрымкі візуальнай, прысутнай беларусаў не будзе дастаткова. Але ведаеш, таксама ты кажаш пра тое, што людзі самі за сябе адказныя. Я ўсё ж такі сутыкаюся таксама з такім момантам, калі людзі сапраўды не заўжды здаюць сабе справу з патэнцыйных кансеквенцыяў, так? І згодзішся ці ты з тым, што ўсё ж такі рэжым на свой там плюс-менш на свой спосаб, ён нас ўсё ж такі здзіўляе. Ну, бо мы, канешне, маглі закладваць, напрыклад, выходзячы ў 2020 годзе на нейкія там патэнцыйныя кансеквенцыі, але ўсё ж такі кожны год з'яўляецца нешта новае, нешта, што нас здзіўляе. І, напрыклад, чалавек, які нават, калі мы кажам проста чалавек, які, напрыклад, не інтарэсаваўся справай, так? І ён дзесьці ў 2021 годзе, так, напрыклад, умоўна кажучы, пагадзіўся, дзесьці выйшаў з публічным спічам і так далей, а потым рэжым, соответственно, як бы ён навалівае яшчэ больш і больш гэтых рэпрэсіяў, уключаючы пашпартны праект і так далей, усе гэтыя закон і так далей. І як бы і чалавек часам у 21 годзе, будучы, так, ён не можа прагназаваць і не павінен, ён ніхто, па сутнасці, з нас прысутных не ведае, што можа зрабіць рэжым, так? Як бы я вось тут хацела гэта даць, і мне здаецца, што таксама тут ёсць роля сапраўды палітыкаў і таксама праваабарончай дзейнасці, так, у тым, каб менавіта падтрымоўваць людзей, бо яны сапраўды не заўжды могуць і не заўжды ведаюць пра тое, што з імі можа старыцца. Ну, давайте, может быть, перейдем до пытання адказу, каб у нас не быў маналёг. Ці ёсць нейкія пытанні зараз в зале? Паспробуем больш інтэрактыўна. Глядзі, няма пытанняў. Калі ласка, Алексей. Дзякуй. Такое пытанне, як даведацца, напрыклад, ці ёсць ты ў нейкіх спісах? Спісах, што ты маеш на ўвазе? Ну, спісах рэпрэсіўных рэжыма. Гэта пытанне, канешне, вельмі цяжкае, таму што спісаў гэтых, ну, как бы, гэта мы сабе ўяўляем, што ёсць нейкі спіс, які вядзе рэжым. Насамрэч, ніякіх спісаў рэжым не вядзе. Ён, как бы, у яго есть 202 справа, по якой он всех штампует, і калі ты за мяжой, ты просто можаш быць падазраванай у крымінальнай справе і вісець так, і ніколі пра гэта не даведацца, таму што да цябе не прыйдуць з ператрусам. Можна, конечно, ёсць некаторыя лайфхакі. Калі бяспечна для вас і для вашых родных, што я раю? Обращение БЕЛ. Региструемся, пишем во все структуры с питанием, что вы от меня хотите. У вас есть некие питания. Калі, ну, ты ведаешь, что, например, ты приходили до родных, а ты там уже не живешь, или, например, приходили до кватэры, ты там не живешь. Альбо, например, досылают письма, ходят до Беларусі. Звычайная пошта працуе, і ў Беларусі ідуць пісьма, і яны адказваюць насамрэч на гэтыя пісьма по-рознаму. І калі вы ведаеце, што вас шукалі з аднаго пункту гледжання,
то можна спытацца ў следчага камітэта. А калі ніякіх такіх прызнакаў не было, вельмі цяжка тут адказаць. Калі гэта публічная палітычная дзейнасць, вы дакладна за вами глядзяць. Гэта дакладна так і ёсць. Просто пытанне, што да вас яшчэ чарга не дайшла. Ну, можа быць, вы не выступаеце з тым, што трэба садзіць кагосьці на кол альбо вешаць на бярёзе, таму до вас не дайшла пакуль чарга. Але яна можа дайсці ў нейкі момант, і вы павінны быць падрыхтаваны з гэтага пункту гледжання. Але вось гэтыя спісы, гэта такое нешта эфемернае, таму што мы просто кажам пра прызнакі, якія ёсць. Канешне, ёсць гэтая база расейская тых, каго шукаюць. Канешне, вы, напрыклад, калі ў вас ёсць маёмасць у Беларусі, і там могуць быць накладзены нейкія таксама меры, каб вы не маглі там прадаць, купіць, гэтак набыць і нешта яшчэ з гэтым зрабіць. І пра гэта могуць даведвацца вашы родныя, калі прыйдуць да расчётна-касавы цэнтр. Я думаю, як гэта па-беларуску будзе. Вось. І вось такія вось моманты, але магу табе, Алексей, дакладна сказаць, што ты в этом спісе дакладна ёсць. Вось. Можа адразу пытанне таксама да Ганны. А хто вызначае, чаму да адных сем'яў прыходзіць, да іншых не прыходзіць? Гэта участковы нейкі, гэта ГБшнік, гэта куратар прыстаўлены да нейкага сектару культуры, які сочыць там, што зняў Палуяна, што знялі іншыя рэжысёры. Хто вось фармуе і вызначае, там дае установку, інструкцыю на арышт, рэпрэсіі там ці в обшук? Мне кажется, Палуян уже заплакал, до него докладно придут зараз. Слухай, гэта ўвогуле такое пытанне. Ведаеш, што вось, напрыклад, калі прыходзілі да мяне ў хату, я ведаю, што пра гэта казалі у МВД. Яны гэта абмяркоўвалі. Потым не дзякуй вялікі кіберпартызанам, якія гэта все апублікавалі. І гэта справакавала, каб яны прыйшлі з обшукам по месцу маёй рэгістрацыі. На сваім прыкладзе гэта пераскажу. І як гэтае рашэнне прыходзіць? Гэта рашэнне прыходзіць такім чынам, што гэта супер рандом. Вось. Яны прыходзяць зараз в топе тэма гаюн. Беларускі гаюн, і людзей, канешне, іх затрымліваюць, але іх адпускаюць пад залог за вялікія грошы. Напрыклад, залогі там па 35 тысяч рублёў. Гэта 10 тысяч еўра. І вось у меня толькі одно пытанне, якое, напрыклад, я не думаю, што хтосьці з нас можа адказаць. А удзельнікі і аснавальнікі беларускага гаюна не думаюць сабраць гэтыя грошы, каб заплаціць гэтыя грошыкі за залогі? Вось гэта адказнасць, пра адказнасць. Я таксама, можа, пра гэтыя спісы толькі дадам адну рэч, бо вельмі часта людзі блытаюць менавіта фігураванне ў спісах і менавіта магчымасці з'язджаць дзесьці. Асабліва гэта тычыцца, напрыклад, Інтэрполу. Вельмі папулярная супер штука, і карыстаючыся нагодай, я падзелю, таму што калі вы, напрыклад, войдзеце на старонку Інтэрполу і зайдзеце ў Red Notices, і паглядзіце там склад, то нават там будзе складна, хіба што ввогуле няма дагэтуль ніводнага публічнага менавіта беларуса у гэтым спісе, і можа здавацца, што вас там няма, і ўсё справы няма. Але гэта насамрэч так не працуе, таму што большасць гэтых рэчаў яна робіцца вось менавіта ў непублічных менавіта запытах. Таму то, што можна зрабіць, гэта менавіта даслаць такі рэквест да Інтэрполу і спытацца, ці вы ўвогуле фігуруеце. Але трэба таксама памятаць, што яшчэ, напрыклад, тое, што вы не фігуруеце ў Інтэрполе, не пазначае, што вы не можаце быць у міжгасударственным вышуку. І гэта такая рэч, пра якую людзі вельмі часта забываюць, альбо робяць такую цікавую рэч. Я недавно таксама з адным з удзельнікаў фестываля мела дыскусію аб тым, што хтосьці быў у краіне там апублічыў таксама нейкія звесткі, прыгожыя фотаздымкі і так далей, вернуўся да краіны, у якой ён жыве,
і потым плануе зноўку вернуцца, напрыклад, на наступныя вакацыі ці праект нейкі так далей у такую ж самую краіну. І гэта можа быць патэнцыйнай пасткай, таму што перадусім няма вось ніякай публічнай так базы, мы не ведаем, калі з'язджаем да такіх не вельмі бяспечных краінаў. І нават праз тое, што чалавек ужо быў раз у гэтай краіне, апублікаваў звесткі, на яго мог прыйсці запыт, на які просто ён паспеў з'ехаць з гэтай краіны, але гэты запыт будзе там ляжаць, і ён актывуецца тады, калі чалавек вернецца менавіта да гэтай краіны. І гэта такая пастка, таму тут рэкамендацыя на гэты конт, карыстайцеся прынамсі з магчымасцю запытаў да Інтэрполу, гэта магчыма зрабіць. 2, гэта таксама не раю, нават калі вы з'язджаеце ў такія сярэдня бяспечныя ці небяспечныя краіны, увогуле публікаваць нешта на гэтага кшталту, альбо задумацца другі раз, ці вы можаце паехаць да гэтай краіны, таму што вяртанне адзінойчы з гэтай краіны нават бяспечнае не пазначае, што другі раз вы можаце вярнуцца з гэтай краіны бяспечна. Слухайце, яшчэ пра спісы. Вось пакуль Ганна казала, я тут вспомнила, што, напрыклад, мы бачым людзей у спісе у вышуку ў Расіі, але гэта толькі частка людзей, таму што мы не бачым усей базы. І вось у адрозненне ад беларускіх сілавікоў, расійскія сілавікі адказваюць на кожны запыт. Вось. І ёсць магчымасць напісаць імейл ім на следчы камітэт і спытаць, вось, здрасце, я такое-то, такое-то, можа, вы там мяне шукаеце, я не ведаю, паведамце мне, калі ласка. І было некалькі чалавек, которым адказалі, што да, вас шукаюць по такой-то, дзе вы знаходзіцеся? Ну, вось, калі ласка, хацелі даведацца, вось вас шукаюць, вы ў гэтым спісе. Таксама магу пацвердзіць, таму што сапраўды мы разам абскарджваем усе рашэнні, гэта прынцыповая пазіцыя наша. Я вам магу сказаць, што да мяне прыходзяць усе лісты, менавіта прывет беларускі КГБ, абскарджваем так Мінскі гарадскі суд, Брэсцкі суд таксама так дасылаюць. Гэта таксама патэнцыйна магчымасць менавіта мець вось менавіта ў паперы таксама звесткі аб тым, хто канкрэтна падпісвае гэтыя рашэнні, так? І гэтыя людзі павінны, вось калі яны ставяць гэты подпіс, яны таксама павінны ведаць, што патэнцыйная адказнасць, яна можа прыйсці. Вось. І гэта важны поінт, гэта таксама мой асабісты, рэкамендацыёнка, калі я магу вось так сказаць, мне здаецца, што гэта пытанне не толькі юрыдычнай патэнцыйнай адказнасці, але таксама псіхалагічнага ціску менавіта на працаўнікоў гэтых установаў, бо заўжды па гэтай вось менавіта сістэме, як у кожнай дзяржаве, хтосьці мусіць падпісацца. І гэты чалавек, які ставіць подпіс, ён усё ж такі ведае, што ён падпісвае, так? Такім чынам ён мне дае менавіта вось гэтую звестку аб тым, што ён выносіў гэтае рашэнне, так? То бок цяжка будзе потым гэта размыць і казаць, што я тут ні пры чым, так? Вось, таму я рэкамендую, канешне, усе такія рашэнні абскарджваць. Толькі пытанне калі? Адчыненае пытанне. Значыць, падсумоўваючы гэту частку, першае гэта даслаць запыты ў беларускія службы, а другое у расійскія службы базу вышуку, у Інтэрполу можна запытвацца і дакументаваць усе адказы, калі вам адказваюць імёны, каб потым для будучага нейкага расследавання, збору доказаў злачынстваў рэжыму, каб гэта ўсё не засталося беспакараным. Так, таму што немагчыма казаць пра тое, што не ёсць нейкія прыступлення супраць чалавечнасці, калі мы не маем звестак, хто гэта. Вось. І гэта таксама, напрыклад, тычыцца таксама універсальнай юрысдыкцыі, так? То бок мы можам гіпатэтычна казаць вось пра ўзбуджэнне крымінальных справаў менавіта за мяжою, але заўжды крымінальная справа не можа тычыцца супраць юрыдычнай асобы. Крымінальнае права будуецца на тым, што гэта заўжды адказнасць канкрэтнай фізычнай асобы, так? Не проста нашыя прадпалажэнні, так? Мы мусім гэта даказаць, бо ўсё ж такі ў дэмакратычных краінах працуе менавіта прэзумпцыя невіновнасці, так? То бок мы павінны гэта даказаць, што вось менавіта гэтая асоба вось менавіта робіць гэтыя злачынствы. Таму перадусім вось з пункту гледжання гэтай адказнасці, але вось таксама гэтага псіхалагічнага ціску, бо мне здаецца, гэта вось такая менавіта адветачка наша, так? Менавіта на тое, што ўсё ж такі мы таксама за вами сочым. І таму гэта значыць, што трэба публікаваць, значыць, все-таки публікаваць факты ціску народных, калі ёсць нейкія доказы, правільна? Калі чалавек на гэта гатовы.
калі ён разумее, якія ёсць кансеквенцыі, так, і гэта таксама адказвае на нашае пытанне, вось менавіта на пытанне замежнікаў. Вось ты кажаш, што складана лябаваць, так, для замежнікамі вытлумачыць, так, але вось калі мы кажам, слухайце, мы з імі змагаемся з імі іх жа метадамі, так, яны прыводзяць да такіх вось менавіта вынікаў, так, яны адказваюць, нават калі вам адмаўляюць ва ўзбуджэнні справы і так далей, гэта трэба дакументаваць, на маю думку, таму што потым нам перадусім не прыйдзецца неяк перад замежнікамі апраўдвацца, а чаму мы ўвогуле не абскарджваем гэта рашэнне, бо замежнікі, сам ведаеш, не заўжды разумеюць кантэкст Беларусі, так, гэта першае. А другое таксама, таму што гэта менавіта нам дае вось гэтую дакументаванне, так, і трэцяе, гэта таксама вось, ведаеш, ну, каб потым таксама не было, ведаеш, такія сітуацыі, каб будзе гэты гіпатэтычны працэс, так, адказнасці ў будучыні, так, і каб нам, напрыклад, хтосьці не казаў, а вы не абскарджвалі, то вы хіба што былі згодныя з гэтым рашэннем, так? То бок з гэтых 3 поінтаў я бачу толькі сітуацыю насамрэч win-win у абскарджванні гэтых рашэнняў, прынамсі на сённяшні дзень. Дзякую. Ці ёсць яшчэ пытанне з залі, калі ласка? Можна проста пытанне Франуку задаць. Калі ласка, пытанні, каментары пра ціск народных, рэпрэсіі. Можа быць, адразу пра рэпрэсіі. Былі нейкія такія надзвычайныя выпадкі, нейкія цікавыя гісторыі, незвычайныя формы рэпрэсіяў, якія вось вам запомніліся? Для мяне хіба што найбольш такім смутным, але таксама цікавым выпадкам былі транснацыянальныя рэпрэсіі супраць дзяцей. Пра гэта мы не шмат кажам. І гэта не тыповы выпадак. Гэта, напрыклад, быў першы выпадак у гісторыі ў Польшчы, калі на заяву не бацькоў, а менавіта органаў апекі звярнуліся органы апекі, каб прайзвесці выдачу дзіця з тэрыторыі Польшчы. Бо я вам дам просто такую уводную. Часам здараецца, што бацькі не могуць знайсці паразумення і хтосьці юрыдычнай мовай выкрадае, умоўна кажучы, дзіця, і тады звяртаецца адзін з бацькоў аб прымяненні такой гаагскай канвенцыі, каб менавіта адбылася выдача гэтага дзіця. І Польшча, напрыклад, мела ў звычцы, што так прыходзяць такія запыты, але што яны матываваны заявай бацькоў. І мы, напрыклад, маем такі кейс менавіта па Гаагскай канвенцыі, калі органы апекі як метад ціску на тых актывістаў, якія ўзяў пад апеку дзіцё, што яны сутыкнуліся з тым, што наваполацкія органы, менавіта апекі звярнуліся да праваахоўчых органаў, і яны адпаведна звярнуліся да польскага міністэрства замежных спраў менавіта аб прымяненні вось гэтай Гаагскай канвенцыі. Чаму? Таму што яны ўжо пазбавілі апекі, і па іх мненню, як бы па іх вось апініяну, дзіцё ўжо знаходзілася ў тых людзей, у якіх яно не павінна было знаходзіцца. І гэта, на маю думку, адно з такіх нетыповых выпадкаў, але мы ўжо абмяркоўвалі недавно з Марыяй, што таксама такіх выпадкаў можа патэнцыйна быць больш у сувязі вось менавіта з гэтым новым школьным абавязкам. І тут, конечно, можам крыху больш на гэты тэмат таксама паразмаўляць, бо гэта новая змена ў законе ў Беларусі, але для мяне, скажу шчыра, гэта вось было як бы такая інструмент, як каб узяць дзіця, якое яшчэ не ведала аб тым, што яно не біялагічнае дзіця, яно ўпэўнена, што гэтыя апекуны, гэта іх менавіта біялагічныя родзічы, каб яго забраць да Беларусі, і каб такім чынам гэтых апекуноў таксама змусіць, каб яны прыехалі да Беларусі. Слухай, ты вельмі добры гэты поінт, таму што ціск народных гэта насамрэч зараз будзе і на дзяцей, таму што ёсць новыя змены ў кодекс аб адукацыі, і з 1 верасня ўсе беларускія дзеці павінны атрымоўваць адукацыю ў Беларусі, і якія пражываюць у Беларусі. Тут пытанне такое, што большасць актывістаў з'ехала вымушана, і яны не маюць пашпарт ПП, і дзіцяці таксама. Дзеці з'ехалі для беларускай дзяржавы, яны дзесьці знаходзяцца, яны не ведаюць дзе, яны не ведаюць, што з дакументамі, і гэтыя дзеці павінны
атрымоўваць адукацыю ў Беларусі. І гэта азначае, што з 1 верасня мы пабачым, я так лічу, волну прызнання дзяцей в опасным становішчы, і органы апекі проста пачкамі пойдут па сем'ям актывістаў, таму што будуць шукаць дзяцей. Дзе яны, чаму яны не атрымоўваюць адукацыю і гэтак далей. Гэта першае. А другое, напрыклад, дзіцёнак з'ехаў, ёсць даведка, што ён навучаецца дзесьці, там, напрыклад, у Вільні, у Польшчы і гэтак далей, але у яго сканчаецца пашпарт. І тады ў органа апекі можа спачатку как бы будзе пытанне, а чаму няма новага дакументу, а дзе дзіцёнак, а чаму не атрымоўвае адукацыю, і гэтых пашло па коле. І вось гэта новы, гэта мяне здзівіла, таму што гэты поінт, гэта яшчэ адзін ціск на родных, таму што дзіцёнак дзесьці зарэгістраваны, бабулі, дзедулі і гэтак далей, паведаміць беларускай сістэме адукацыі вельмі цяжка, трэба даведку натуральную дасылаць, а калі вы дашлёце натуральную даведку з Польшчы або з Літвы, там будзе напісаны ваш адрес, дзе вы жывіце. І гэта такое пытанне, якое, ну, как бы, яно будзе адчынена, і такой поінт вельмі важны. Я лічу, што вось тыя, хто адпраўляюць сваіх дзяцей на канікулы да бабулі, дзядулі і гэтак далей, вы проста рискуеце тым, што ваш дзіцёнак застанецца ў Беларусі. Асабліва, калі вы самі не можаце паехаць да Беларусі. Вось тут важна толькі гэта удакладніць. Так, таму што гэта будзе так выглядаць, што вы проста возьмуць у закладнікі, і у бабулі і дзядулі, напрыклад, гэта сталага ўзросту, ім не дадуць апеку, і дзіцёнак апынецца, напрыклад, в прыюце. І што потым з гэтым рабіць? Ну што, маці ці бацька пакіне сваё дзіцёнка ў таком становішчы? Ён дакладна будзе пытацца туды з'ехаць, ну, паехаць, нешта зрабіць. А гэта патэнцыйна таксама машына рэпрэсій. Як да гэтага рыхтавацца, трэба казаць пра гэта, і калі вашы дзеці ў Беларусі, калі ласка, верніце іх, пожалуйста, к вам, і не трэба іх там, я ведаю, я таксама хочу паехаць домой, але, калі ласка, верніце іх назад, таму што рэпрэсіўная машына, яна можа працаваць хоць і з 1 верасня, але яны могуць пачаць гэтыя поінты выкарыстоўваць зараз, і гэта будзе вельмі, вельмі непрыемна. Вось. Я, можа, толькі дадам, што зусім пагаджаюся, што мы не шмат кажам пра рэпрэсіі і ўвогуле інструментальны падыход да дзяцей, але яны сапраўды ёсць. І мы ведаем пра гэтыя кейсы, мы ведаем пра тое, як, ну, прынамсі, вось бабуля Ганна Канавалава, напрыклад, з'язджала з унукамі, каб менавіта дзеці не сталі элементам ціску на паказанне маці і бацька таксама, так, якія вось менавіта дасталі свой срок пакарання, так, то бок дзеці з'яўляюцца інструментам, дзеці могуць, і дзеці гэта адзін з самых такіх, ну, ведаеш, Франк, ну, вось маёмасць, так, ну, сёння ёсць, заўтра можа не быць, усе мы жывем у дынамічных часах, так, але дзеці гэта вельмі уразлівы пункт менавіта для актывістаў. Вось. Калі ласка, пытанне. Так, прывітанне, Марыя Ганна, дзякуй вялікі за гэты выступ. Я, як маці, аб якой вы гаворыце, у мяне дзецка навучаецца ў Польшчы, у нас сканчваецца дакумент, ну, пашпарт, ужо праз некалькі месяцаў. Нейкія парады, што рабіць вось 1 верасня? Не ведаю, калі прыйдуць да маіх бацькоў з пытаннем, дзе ваша дачка, дзе ўнучка, што там адбываецца, чаму не здесь. Бяспечны нейкі адказ для бацькоў, нейкія парады, якія дакументы можа даслаць, ці нічога не рабіць, нічога не дасылаць. Два варианты. Перший. Сказать, что они с вами не общаются и не ведают, где вы. Это першее. Другое. Зрабіць даведку, дзе не будзе вашай адрэсы, перакласці ее на расійскую, беларускую і даслаць ее поштай у Беларусь, каб у бацькоў была даведка пра тое, што дзіцёнак атрымоўвае адукацыю і ўсё з ім добра. Ну, канешне, у гэтых выпадках лепей, каб у дзіцёнка была таксама міжнародная абарона, каб дакументы былі
соответствующие. Вось, каб не было такого пытання, што ну, как бы будут запыты слаць, каб дзіцёнка выдалі ў Беларусі, гэтак далей. Трэба да гэтага рыхтавацца загадзя, паклапаціцца пра тое, на якой падставе вы жывіце там у Польшчы, напрыклад, альбо там у Літве і гэтак далей. Адразу адказваю на пытанне, блюкар тут не працуе. Гэта не дакументы, якія абараняюць чалавека альбо дзіцёнка. Шмат такіх беларусаў, якія зараз жывуць у Літве, яны з'ехалі. Я ўсё ж такі раю атрымаць якія-небудзь дакументы, якія абараняюць. У Літве ёсць магчымасць атрымаць гуманітарны ВНЖ, напрыклад. Гэта захавае дзіцёнка і гэтак далей. У Польшы гэта міжнародная абарона як дакумент, тут як абараніцца ад польскіх уладаў, паказаць, што нам Беларусь нельга, дзіцёнку і мне таксама. Тут толькі дадам, што ў Польшчы вельмі добра працуе так званы інстытут, нават калі будзе у вас нейкая размова ў школе, так званага адрэса да карэспандэнцыі. І вы маеце права ўказаць гэты адрес. Гэта можа быць адрес нейкіх знаёмых, гэта можа быць нават наняты адрес, гэтым можна карыстацца, так званы віртуальны адрес у Польшчы. За грошы вы можете атрымаць такі адрес, і гэта абсалютна легальна, і гэтым вы можете выкарыстоўваць. Так? Каб ён проста быў на тэрыторыі таго ж самога горада, так, дзе знаходзіцца ваша школа. Гэта першае. Другое, канешне, міжнародная ахова, тут пагаджуся, канешне, спрашчае працэс аргументацыі, але тым не менш, я можа таксама тут дам як такі добры кейс, ён скончыўся добра, гэта кейс менавіта транснацыянальных рэпрэсіяў супраць дзіцёнка ў сувязі з Гаагскай канвенцыяй. Суды, не гледзячы на тое, што наваполацкія органы абскарджвалі 2 разы, то бок былі 2 інстанцыі, яны з трэскам іх прайгралі. І сапраўды тут, прынамсі, у польскім судзе была абсалютнае разуменне сітуацыі ў Беларусі, але там сапраўды актывісты мелі міжнародную ахову. Так? Што гэта пазначае, што калі у вас будзе выпадак, калі вы не маеце міжнародную ахову, трэба над ёю падумаць, бо пакуль што яшчэ ёсць добры момант, каб менавіта яе атрымаць. 2, калі у вас іншыя віды менавіта ВНЖ, то бок часовыя ці пастаянны, так, ну, трэба разумець, што вы заўжды можаце абараняць свае правы. Так? Трэба збіраць доказы таго, што вам сапраўды пагражае нейкая небяспека, так, у Беларусі. Так, і гэта вельмі часта вы можете запісацца на нейкую кансультацыю таксама да праваабаронцы, перадусім беларускага, каб ён вам дапамог вытлумачыць перад польскімі органамі менавіта сітуацыю патэнцыйнай кваліфікацыі вашай сітуацыі. Часам людзі маюць досыць яскравыя кейсы, а часам нават людзі не ведаюць, як гэта аргументаваць, як прадставіць сваю сітуацыю. Тут сапраўды праваабаронцы могуць быць вельмі карыснымі. Што тычыцца пашпарту менавіта, то на сённяшні момант мне здаецца, што ў Польшчы акрамя адна з найлепшых сітуацый для беларусаў, так, то бок акрамя сітуацыі, калі вы жывеце на візах, то на часовым візе на жыхарства, у сувязі з пастаянным відам на жыхарства, міжнароднай аховай, усе гэтыя статусы на сённяшні момант даюць магчымасць атрымання так званага падарожнага дакументу да іншаземцаў. То бок, па сутнасці, вырашэнне пытання пашпарту, яно вырашальнае. І вось я, напрыклад, нядаўна мела нават такую кансультацыю, дзе маці думала пра тое, ці ехаць у Беларусь, каб зрабіць для дзіцёнка пашпарт, а маці была у Беларусі назіральніцай на выбарах. Так? Яна не мела абарону, яна атрымала сталы побыт. Вось, і як бы І сапраўды тады вось у ёй было пытанне, і яна так яшчэ так задумывалася, ну не быццам няма ніякіх сігналаў і так далей. І трэба зразумець, што калі ёсць альтэрнатыўныя метады, не трэба, ведаеце, выпрабоўваць лёсу. Я заўжды кажу, мая рэкамендацыя лепш не ехаць у Беларусь, калі ёсць нават маленькі шанец таго, што супраць вас могуць сапраўды пачацца нейкія рэпрэсіі, тым больш, што ў дадзенай краіне сапраўды ўсё працуе. Калі наконт вось менавіта гэтых пытанняў вось запытаў, так, я думаю, што гэта абсалютна пытанне да абароны. Канешне, будзе найбольш складана першаму кейсу, калі гэта не будзе міжнародная абарона, бо заўжды першы кейс, гэта заўжды выпрабаванне для юрыста, які вядзе справу, для сям'і, якая менавіта з гэтым сутыкнецца. Але з майго пункту гледжання тут заўжды ёсць такая рэч, якая ў Польшчы называюць інтарэс дзіцяці. І гэта прыярытэт, гэта тым, чым суд заўжды кіруецца, і гэта будзе патэнцыйна вашай лініі абароны ў такіх выпадках. Ну, слухай, глядзі, у Беларусі яны таксама скажуць, што яны карыстаюцца інтарэсам дзіцяці.
Так, але тут трэба будзе, канешне, менавіта будзе юрыдычная роля, каб менавіта паказаць, што гэта сапраўды элемент ціску народных перадусім, а другое, ці гэтыя інструменты, якія прапануе гэтая дзяржава, ці яны сапраўды рэалізуюць інтарэс дзіцяці, таму што, канешне, я пагаджаюся... Зараз накіну табе, глядзі. Тебе беларуская дзяржава адкажа, што мы хотим, каб беларус был беларусам, и вучыў беларускую мову. А што вы ў Польшчы? Всех палякамі расціце? Ну і тут, канешне, freedom of movement, так, то бок кожны мае права выбіраць, дзе вучыцца. Два, дзіцё, калі знаходзіцца на тэрыторыі польскай дзяржавы, яно пад пратэкцыю ўсё ж такі польскай дзяржавы. І гэта польская дзяржава мусіць забяспечыць яго адукацыі. То бок польскі суд будзе глядзець перадусім на тое, ці дзіцё можа атрымаць гэтую адукацыю Польшчы, ці яно сапраўды ходзіць да гэтай школкі. То бок тут патэнцыйна таксама поінт, ці вы ходзіце, напрыклад, да школы. Так? То бок, можна хадзіць у Францыска Скаріна ў Вільні, напрыклад, і вывучаць беларускую мову, і заставацца беларусамі. Дзякуй вялікі, было вельмі карысна. Дзякуй таксама. Дзякуй вялікі. Яшчэ нейкія пытанні з залі, калі ласка. Не саромцеся, можна ананімна, пад псеўданімам, у масцы. Ўсё роўна камеры не паказваюць аўдыторыю, таму мы нікога не свецім. Я тады хацеў, падсумоўваючы, значыць, першае, это не трапляць у поле ўвагі, другое, не падарожнічаць без патрэбы, заўжды прадастаўляць дакументы без свайго ўласнага адрасу, каб не падсвечваць. Правільна? Калі ў выпадку з дзецьмі, то вось ад верасня пачынае дзейнічаць гэты новы закон. Гэта змены ў кодексе. Змены ў кодексе. І тут вельмі важна, каб у дзяцей былі дакументы, пажадана міжнародная абарона. Правільна, ці прытулак, абарона. І каб не ездзіць у Беларусь, напрыклад, калі не можа бацька, не можа ці маці паехаць у Беларусь, каб забраць гэтае дзіця таксама. Слухай, яшчэ, пакуль ты падсумоўваеш, да мяне дашло яшчэ. Вось дзіцёнак, напрыклад, з'ехаў з бацькамі ў 20-м годзе, ну, 21-м, напрыклад. Яму было 15 год. Гэта хлопчык. І патэнцыйна лепей мець міжнародную абарону, абарончыя дакументы, таму што наступны прыпынак гэта армія ў Беларусі. І гэтае войска, якое будзе яго шукаць, яно будзе яго шукаць, калі няма пашпарта ПП, то будзе шукаць дакладна дзіцёнка. Вось. Таму з аднаго пункту гледжання адукацыя, з іншым у войска. Таму паклапаціцеся, калі ласка, пра гэта, таму што дзеці растуць, 5 год прайшло. Ну, тут можна таксама апеляваць такім аргументам, і гэта таксама... Выбачай, Франак. Апеляваць такім аргументам, і гэта таксама тычыцца апошняга пытання наконт таго, што калі вы маеце міжнародную абарону, можна заўжды, прынамсі ў школах, прымяняць такі аргумент і ў розных органах таксама, што вы маеце абарону, таму гэтая краіна не павінна перадаваць вашых звестак. Тут ёсць нюанс, таму што яна не можа перадаваць вашых звестак аб тым, што вы маеце міжнародную абарону. Гэта не пазначае тое ж самае, што проста не перадаваць звестак, што вы, напрыклад, знаходзіцеся на тэрыторыі гэтай краіны. Гэта не тое ж самае. Але гэта такі добры поінт, каб менавіта вось рабіць усю гэтую такую акраску, каб менавіта не перадаваць, асабліва калі, напрыклад, будзе пытацца беларускі орган аб тым, на якой падставе дзіцё знаходзіцца у Польшчы, то гэта вельмі будзе добра таксама паказаць, што дзіцё мае менавіта міжнародную абарону, таму як бы вы не павінны ўвогуле найлепш рэагаваць на гэты выклік, а проста сказаць, што дзіцё знаходзіцца на тэрыторыі Польшчы і знаходзіцца пад добрай апекай, з ім усё добра, рэалізаваны інтарэс дзіцяці, кропка. Так? Як бы каб не было менавіта зашмат звестак перададзенай, каб для вас таксама хутчэй скончылася гэтая справа. Калі ласка, падымайце рукі, калі ёсць пытанне. Пакуль няма, хацеў дакладніць яшчэ вось пра родных, мы кажам родныя. А як звычайна далёка вось гэтае кола родных распаўсюджваецца? Гэта, ну, дзеці мы зразумелі, гэта самая балючая кропка, пункт, па якім рэжым б'е. Разумею, што бацькі таксама, браты, сёстры, кузіны, дальнія сваякі. Ёсць такое, і ведаеш, ёсць такія прыклады, дзе да траюрадных даходзяць, таму што ведаюць, што гэта твои родныя і гэтак далей. Таму што насамрэч, калі ёсць мэта как бы ціску на цябе или твоих родных, усё паглядзелі ў твоім фейсбуке, в інстаграме, хто твои родныя, якія фоткі, дзе, што, калі, і таму кола вельмі шырокае, вельмі шырокае.
То бок яны шукаюць проста блізкіх табе людзей, за якіх можна зачапіцца, каб націснуць на цябе. Гэта так і ёсць. Асабліва калі няма тых бліжэйшых, так, ну то бок гэта тады ўвогуле становіцца натуральным поінтам менавіта кантакту. Але тут ведаеш таксама цікавая форма і да якой таксама, напрыклад, у Польшчы ёсць падрыхтоўка, так. Тут удакладню гэты поінт, бо мы сапраўды так крыху дадаем наступныя як бы левелы нашай дыскусіі. У выпадку бацькоў, вось пра якіх я таксама ўзгадвала, што яны сутыкаюцца таксама з праблемамі легалізацыі, напрыклад, таксама ў межах міжнароднай абароны. Але для бацькоў таксама супер уразлівы поінт, і гэта уразлівая група, гэта пенсіянеры. І вось менавіта ў Польшчы мы сапраўды маем вялікі выклік і працуем цяпер над ім, таму што лішыць чалавека ва ўзросце пенсіі гэта вельмі балюча. Ёсць, канешне, на жаль, тыя пенсіянеры, якія ўвогуле не маюць дзяцей, не маюць блізкіх і сапраўды не маюць ўвогуле тых, хто мог бы іх падтрымаць вось такім уразлівым становішчы, так. І тут пакуль што як бы ёсць працэс як бы абмяркоўвання таго, ці тут не таксама не защиціць вось гэтую найбольш уразлівую групу ў межах прынамсі тых, хто мае міжнародную ахову, так, у Польшчы. Але рэжым мае таксама тут патэнцыйны вось гэты інструмент, які звязаны з тым, што яны ахоўваюць і звесткі, і складкі, якія былі менавіта праз усё жыццё чалавек менавіта працаваў. Мы маем выпадкі, калі ветэраны вайны, так, і таксама калі гэта вось ветэраны труда, так па 32 гады працавалі ў Беларусі, і ўсё сваё жыццё яны з'язджаюць. І, напрыклад, гэта канкрэтны кейс. Была пададзена заява аб пенсіі, менавіта польскі бок мусіць даслаць, каб менавіта таксама залічыць беларускую частку пенсіі ў Польшчу. А у той же самы час КГБ прыходзіць да дачкі. Таму што праз такі запыт. Калі запыт ідзе ў ФСЗН, так званую ў Беларусі, і пасля ФСЗН звяртаецца да КДБ, і КДБ ідзе да родных. Ну, то есть вось такія формы таксама І што рабіць? Ну што рабіць, а іншага поінта няма, таму што ты, калі ты хочаш атрымаць пенсію, ну, как Глядзі, можна таксама зрабіць, напрыклад, так казаць, бо ёсць такі інструмент, але гэта крыху ўсё ж такі зачыненае кола, якога мы не любім, так. Можна пісаць, не дасылайце заяву ў ФСЗН, але тады польскі бок налічыць пенсію выключна за той перыяд часу, калі чалавек прапрацаваў у Польшчы, гэта ўвогуле умова, каб атрымаць пенсію ў Польшчы, так, ну, то бок пенсіянеры. А пытанне тады, а калі гэта будзе проста даведка з Беларусі, калі ты сам возьмеш гэтую даведку? Не, таму што гэта працэдура, якая апісана ў білатэральнай дамове, таму ўсё мусіць быць у адпаведнасці з гэтай менавіта дамовай. То бок тут ёсць менавіта выклік у тым, што, напрыклад, польская старана дасылае запыты, а беларуская вельмі іх марозіць. І гэтыя запыты, напрыклад, часам апрацоўваецца год. Год гэта шмат, калі ты не маеш за што жыць, ты не маеш працы, і пенсіянеры маюць права на тое, каб менавіта не працаваць ва сваім пенсійным узросце, таму што яны на гэта працавалі ўсё сваё жыццё, так, ім складана працаўладкавацца. І вось год, напрыклад, можа марозіцца гэтая справа. Тут ёсць некаторыя там рэкамендацыі таксама, каб пісаць панагленне, таксама, каб звяртацца да польскага боку, і таксама, калі у вас у выпадку такія, што вы не працаздольныя і не можаце самі сабе абслугоўваць, ёсць так званы сталы зашівек. Але гэта, на жаль, вельмі невялікія грошы. Таму вось гэта яшчэ адзін з такіх поінтаў ціску менавіта народных, таксама выкарыстоўваючы уразлівае становішча беларусаў. На падсумаванне нашай дыскусіі ёсць нейкія пытанні, каментары? Всем все падабаецца, Франак. Я бачу, што няма пытанняў. Нас ужо проста перабівае... Да, но мы уже павінны сканчаць, насамрэч. Я думаю, што мы можам зараз паціху закругляцца. Давайте, может быть, для падсумавання я пачну тое, што мне запомнілася, а вы добавіце, так? Значыць, першае, рэпрэсіі супраць родных становіцца адным з ключавых фактараў удзелу беларусаў у грамадскім жыцці. У нас няма лёгкага адказу і рашэння для гэтага. Рэпрэсіі супраць родных становяцца ўсё больш вычварнымі. Яны шукаюць, якім чынам націснуць не толькі самых блізкіх, але любых людзей, якія ў вашым коле і застаюцца ў Беларусі і даступныя. Яны не могуць дагрукацца да вас і таму спрабуюць дастукацца да тых, хто там, унутры краіны. Як можна страхавацца? Безумоўна, гэта бяспека. Бяспека падчас удзелу ў нейкіх масавых мерапрыемствах, не свяціць сваё імя, не прыцягваць увагу, не перасякаць мяжу без патрэбы. Асабліва балючая для дзяцей
мы бачым новыя папраўкі да кодэксу па адукацыі, якія будуць тычыцца дзяцей і атрымання адукацыі ў Беларусі. І трэба пажадана атрымліваць міжнародную ахову абарону. Ёсць праблема невырашальная з бацькамі, асабліва калі бацькі перабіраюцца ў Польшчу і не могуць атрымаць пенсійныя адлічэнні. Рэжым робіць усё, каб гэта было немагчыма, а калі мы спрабуем гэта зрабіць, тады рэжым пераследуе бацькоў альбо родных. Міжнародныя арганізацыі і ўрады не маюць зараз лёгкага адказу, таму што заканадаўства не дастасаванае да беларускай рэальнасці і вельмі ёсць малая інфармаванасць пра тое, што адбываецца ў Беларусі. Інфармацыя пра рэпрэсіі супраць родных яна не на вышыні павестцы, і тут задача для палітыкаў даносіць эту інфармацыю, тлумачыць, змяняць заканадаўства ў Польшчы, ў Літве, там, дзе пражываюць беларусы. Нам жа трэба быць кансультавацца з праваабаронцамі і юрыстамі. Калі вы сутыкаецеся з нейкімі складанасцямі, нейкімі вестачкамі, сігналамі, і вы можете пра гэта расказаць у паблік, пра гэта расказваць, калі вы бачыце, што это можа нашкодзіць, не расказваць, але лепей за ўсё заўжды кансультавацца, таму што кожны кейс індывідуальны і кожная сітуацыя мае свае асаблівасці. І дабаўце, што я забыўся. Слухай, ну ты ўсё сказал, я так лічу, малайчына. Да, так. Так, ну і беражыце сабе, насамрэч, гэта самае важнае, таму што без беларусаў не будзе новай Беларусі. Так. Ну і жыццё чалавека гэта самае каштоўнае, гэта наш галоўны і актыў, так, і таму беражыце сябе сапраўды. Калі вам патрэбная дапамога, памятайце, што ёсць такія арганізацыі, якія сапраўды могуць вам дапамагчы ў гэтых складаных сітуацыях. Дзякуй вялікі, дзякуй тутака, дзякуй усім удзельнікам. Жыве Беларусь! Жыве вечна!